Объявите. Что ж, объявите. Яе правасхадзіцельства спадыня Малефісента, уладарка цемры. Вашы вялікасці. Спадыня Малефісента, гэта невыбачальна. Вядома, вы ведаеце пра гэта, што мяне не запрасілі на гэты шчаслівы сходзік, але ж так, ваша вялікасць. Тады будзьце ласкавыя пакінуць яго, вокамгненна. Нават думкі не было вас пакідаць, сір. Бачыце, у мяне таксама ёсць дар маленькай прынцэсе. Спадыня Малефісента, куды б вы не пайшлі, усюды сум. Мы нічога ад вас не хочам цяпер ці калі-небудзь. Пакіньце нас зараз жа. Але Стэфан, усё лагодна, добрая каралева, нягледзячы на грубіянства яго вялікасці, зла не трымаю. Я такі бласлаўлю малютку. Цяпер слухайце ўсе ўважліва. Прынцэса будзе прыгожай і шчаслівай, але, на жаль, пральюцца слёзы. Між гэтым днём і заходам сонца ў яе 16-ы дзень нараджэння яна ўколе перст, потасю кала ў рота ды памрэ. О не, не. Ах ты, схапіць яе! Назад, дурні, назад, кажу! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха!